З Тамбова по городах России, Беларуси и Казахстана патрыятычны аўтапрабег расійскія госці арганізуюць уже больш за 10 гадоў. У гэтым годзе праехаць дарогамі памяці вырашылі больш маштабна. Маршрут упершыню праклалі ў міжнародным фармаце. Беларусы з задавальненнем ідэю падтрымалі і таксама падключыліся да аўтакалоны. Ідэя арганізаваць аўтапрабег належыць Тамбоўскаму тэхнічнаму дзяржуніверсітэту. Патрыятычную місію выконвае дэлегацыя з выкладчыкаў і студэнтаў. З Гомельскім тэхнічным дзяржуніверсітэтам у калег з Тамбова даўняе сяброўства, а таму, акрамя патрыятычных месцаў нашага горада, у рамкі візіту ўвайшла сустрэча за круглым сталом з калегамі па навуковых справах. Пасля прадуктыўнай сустрэчы бакі абмяняліся падарункамі і сувенірамі. Замацаваць сяброўства вырашылі таксама і ва універсітэцкай зялёнай зоне. Тут вырашана пасадзіць яблоневы сад дружбы. Першы сажанец пасадзілі сумесна, а упэўненыя ў саду хутка будзе і сяброўскі працяг. Ну а аўтакалона тым часам адправілася па далейшым маршруце дарог памяці. У Гомеле дэлегацыя яшчэ наведае партызанскую крынічку, затым адправіцца ў Бранск і Казахстан.